Сергей Миколаевич, вітаю! Эгей! Что, голова? Что вы там учора мне за смс-ку писали? А, увечері? Я там нечто не зусім зразумел сенс. Ну? Кто? Я? Ну? Не помню такого. Это фейк. Ну, там было еще написано: Валера, жми на красную кнопку. Варшаве привет! А далее такие слова, что я навіть и повторять бы не хотел. Ну. Валер, как я мог такое написать? У меня работа выше крыши, она едет уже. Ты думаешь, у меня есть время по баням вечером гулять и потом пьяные смс-ки писать? Нет, я сильно занят на государственной работе. Валер, не отвлекай. Добре, потім у себе у відправлених поглядите, справдите. Всего доброго вам. Да. Постой, вспомнил. Просто после вчерашнего совсем голова не варит. Помощь твоя нужна. Ну, бачите, боль стихне, память вернется. Добре, что там у вас? В общем, позвали выступать меня на женском форуме. Там вроде все понятно. Без себя справились. С женщинами на общественном фронте все просто, не то что на личном. Лексикон заготовлен, хранительница семейного очага, опора мужа, красавица, комсомолки, спортсменки, все понятно. Киндер-кюхен, короче. Какого-то огонька бы добавить к этой женской кухне. Хочется, понимаете, в кастрюлю фактов о прекрасно слабой половине человечества насыпать изюма, так сказать. Поможешь? Сергій Миколаївич, який кіндер, який кюхен. Ви, вядома ж, дуже адсталую дзяржаву прадстаўляеце, але нават у ёй гэта казаць не камільфо, асабліва жанчынам. Яны, можа, прамаўчаць, але ж не забудуць. Так а что я такого сказал? Я ж полон уважения к их добровольной работе на кухне. Это, конечно, не мужские свершения и подвиги, но... Вот договоритеся вы, Сергей Миколаевич, со своими гэтымі прамовамі. А як жа палітычная роля жанчын? Вы ж на форум едете выступать, а не на нейкі там хлебакамбінат. Зрэшты, і на хлебакамбінаце праца мужчынам якраз-таки знойдзецца. А жанчына там могла б тым часам і пакіраваць. І хлебакамбінатам, і нават краінаю. Правда? Какая еще политика, Валера? Краина. Это только в ваших либеральных фантазиях женщина может чем-то управлять масштабно. Домом культуры может. Библиотека школьная может. Предприятием общепита там. На этом все. Белорусские женщины народ нормальный. Он ваших нововведений не примет. Они им притят. Послухайте, якія гэта новаўводзіны? Сергей Миколаевич, на працягу мінулых стагоддзяў тутэйшае грамадства было, канешне, патрыархальнае, як і грамадствы па ўсім свеце. Але, калі параўноўваць беларусаў з іншымі еўрапейскімі народамі, то ў нас якраз у жанчынаў свабодаў было крыху болей. А таму можна сказаць, што гэта таксама наша традыцыя. Ой, Валера, ты еще скажи, что у нас матрыархат был. Не, пачакайце. Матрыархату, канешне, не было, як і паўсюль. Але, напрыклад, статут Вялікага княства Літоўскага даваў жанчынам шляхецкага паходжання пэўную абарону і крыху самастойнасці ў справах шлюбных. Тым часам і даследаванні сялянскай традыцыі сведчаць пра тое, што і на сяле жанчыны мелі пэўныя правы. Напрыклад, у развязанні сямейных пытань. Канешне, ўсё гэта было пад покрывам суворага патрыархату, але ўсё-таки. Ды пра што гаварыць, калі нават у беларускай мове фемінітывы – гэта цалкам натуральная частка нашай лінгвістычнай сістэмы. Рэдактарка, дырэктарка, акторка, прэзідэнтка. Усе гэтыя тэрміны гучаць у нас значна больш натуральна, чым у суседзяў. Директорка, президентка. Не надо обременять женщину властью. Управляли у нас когда-нибудь женщины государством? Нет. Не было такого. И не будет. Па-першае, фармальна ўсё-таки кіравалі. Вашай Кацярына II не толькі кіравала, але і захапіла нашыя землі. Освободила. Гэта быў учора, Сергей Миколаевич. У лазні там сваю сведамасць асвабадзілі. І пасля п'яныя смс-кі пісалі. А яна захапіла. А калі сур'ёзна, глядзіце, была такая каралева, Бона Сфорца. Нармальна яна ў нас пакіравала ў 16 стагоддзі. Шмат новаўвядзенняў прынесла на нашыя землі. А да яе была жонка Александра Ягелончыка, Алена Івановна. Таксама моцна паўплывала на тутэйшыя працэсы. Што, праўда, яны абедзве, і Бона Сфорца, і Алена Івановна, абедзве былі замежніцамі. Вот.
Замежницами не считайте. Иностранцы, они из другого теста, на других дрожжах. Они может, предрасположены к управлению. Да и глупство это все. Ну, Сергей Миколаевич, хапала у нашай, у беларускай гісторыі і жанчын тутэйшых, якія і ў бой мужчынаў вялі, і буйнымі прадпрыемствамі кіравалі, і нават на палітыку ўплывалі. Ну вось, ну глядзіце, ну Эўфрасіня Полацкая, напрыклад. Так это же святая, монахиня, образцовая, послушная женщина. Сидела в монастыре, книжки читала, нормально? Не читала, а писала. И не попросту писала, а организовала целую майстэрню по вытворчасці кніг. А гэта была немалая менеджерская праца, як на той час. І кнігамі яна займалася не попросту ў манастыры, а ў манастыры, які сама пабудавала. Знайшла грошы, знайшла выканаўцаў і пабудавала. І палітыкай, дарэчы, яна таксама займалася. Ну вось, да прыкладу, змагла паўплываць на тое, што яе сваякоў вярнулі з выгнання з Бізантыі. А ўзгадайце крыж Эўфрасіні Полацкай. Ну гэта ж таксама моцны іміджавы крок. Асабліва як на тыя часы. А яшчэ дадайце сюды яе паломніцтва. Ну, ладно. В монастыре, допустим, женщина может стать руководителем. Это как детским садиком управлять. Ну почему бы и нет? Ой, ну дзіўнае у вас параўнанне з дзіцячым садком, Сергей Миколаевич. Ну, але хай сабе. Вось вам прыклад сур'ёзнай палітыкі. Анастасія Слуцкая. Чулі пра яе? Ну, прынамсі, фільм дакладна бачылі. На Беларусьфільме ў 2003 выйшаў. Ну, вось гэтая жанчына, якая ўзяла ўладу ў слуцкім княстве пасля смерці свайго мужа, няблага адкідавала кіраванню рад, скажу я вам. Нават набегу татараў змагла супрацьстаяць. Ну, альбо, да прыкладу, Кацярына Радзівіл з Завіша. Таксама пасля смерці мужа, пасля спусташальнай паўночнай вайны ў 18 стагоддзі змагла захаваць фінансавую стабільнасць, аднавіла веліч роду Радзівілаў. І першая на тэрыторыі сучаснай Беларусі пачала развіваць мануфактурную прамысловасць. Дарэчы, не менш актыўнай была яе нявестка, Францішка Уршуля Радзівіл з Вішнявецкіх. Яна заснавала ў Нясвіжы тэатр, актыўна займалася культурай. Зрэшты, калі разглядаць нават вось толькі культурнае жыццё Вялікага княства Літоўскага, і там багата заўважных жаўночых імёнаў. Ну возьмем хаця б зноўку ж 18 стагоддзе. Да прыкладу, Марцабела Завіша з Агінскіх, якая засноўвала манастыры на Меншчыне. Ну альбо Альжбета Агінская, якая фундавала Віленскую астранамічную абсерваторыю. Карацей, ёсць пра што узгадаць. Ой, ну опять ты со своим нафталином историческим, Валера. Вот мы, белорусы, мы тут живем, а не Радзивиллы разные. И кто нас управляет в государстве? Запускает космические корабли, строит дома, а? Мужчины. Ну, хочаце пра беларусаў у бліжэйшыя да нас часы? Ну, без праблем, давайте. Але і тут без Радзівілаў не абыдзешся. Глядзіце, на пачатку 20 стагоддзя шмат грошай і сілаў на развіццё беларускай справы аддала Магдалена Радзівіл з Завішу. Яна называла сябе беларускай, хоць тады гэта і не было прынята. Фундавала кнігі, арганізацыі, аплочвала стыпендыі для таленавітай моладзі. Ідзем далей. Калі падчас рэвалюцыі пачалі паўставаць партыі і агулам актывізаваўся палітычны рух, у ім актыўны ўдзел бралі і жанчыны. І тут найперш можна ўзгадаць Элаізу Пашкевіч, цётку, якая ў 1905 годзе падымала на змаганне віленскіх працоўных. Альбо Палута Бадунова, адна з лідарак беларускай партыі сацыялістаў-рэвалюцыянераў, а таксама сябра Рады і народнага сакратарыяту Беларускай Народнай Рэспублікі. Так што яшчэ да прыходу камуністаў жанчын у беларускай палітыцы хапала. Але пасля прыйшлі, Сергей Миколаевич, ваши куміры-бальшавікі і адправілі жанчын цягаць рэйкі і ліць сталь на заводах. Вось гэтак яны уяўлялі сабе раўнапраўе мужчынаў і жанчынаў. Уяўляеце? Послушай, в СССР у женщин прав было больше, чем в Европе, твоей уже тогда загнившей. Когда в Европе женщинам дали избирательное право, когда то-то, а в СССР женщины голосовать на выборах вот всегда могли. Ну, галасаваць яны маглі. Вось толькі галасы гэты. Ну, ніхто ж не лічыў. Ну, Сергей Миколаевич, ну, каму? Ну, вам пра гэта і не ведаць. Ну, сапраўды, у некаторых краінах Еўропы жанчыны атрымалі выбарчае права
толькі пасля вайны. Але адначасова у еўрапейскай палітыцы таго ж часу жанчын было значна больш, а ў СССР толькі хіба міністрка культуры Кацярына Фурцава змагла стаць заўважным палітыкам. А ў Беларусі вашыя камуністы жанчын да кіроўных пасадаў і наогул практычна не дапускалі. Між тым, калі ў пасляваенным бязладдзі пасаду дырэктара мастацкага музея БССР заняла менавіта жанчына Алена Аладова, то яна здолела зрабіць з гэтага музея цэлую з'яву з велізарным мастацкім і немалым палітычным эфектам. Можна яшчэ ўзгадаць вынятак з правіла. Надзею Грэкаву, якая займала пасаду першай старшыні Вярхоўнага Савету БССР у 1938-47 годах. А таксама Тацяну Бірыч, якая была намесніцай старшыні Вярхоўнага Савету БССР у 1960-х. Але апошнюю пусцілі ў палітыку толькі таму, што немагчыма было хаваць яе велізарных заслугаў у медыцыне. Вы ж у курсе, што гэта была адна з найвыбітнейшых афтальмолігаў свайго часу. Але гэта ўсё выняткі са змрочнага савецкага правіла. Найчасцей, каб зрабіць нармальную кар'еру, жанчынам з Беларусі трэба было з'язджаць куды-небудзь падалей. І тут прыкладаў мільён і яшчэ трошкі. Хаця б Ганна Тумаркіна, якая стала першай доктаркай філазофіі ў Еўропе ў міжваенны перыяд. Але для гэтага ёй трэба было з'ехаць вучыцца ў Швейцарыю. Пра астатніх пачытайце самастойна. Карацей, Сергей Миколаевич, гэта я ўсё да чаго. Ваша камуністычная матрыца пры ўсіх яе лёзунгах пра правы жанчын, пра 8 сакавіка была папросту татальна прасякнутая мужчынскім шавінізмам. І ў 21 стагоддзі ўсё гэта выглядае зусім ужо абы-як. А таму аніякіх баршчоў, аніякіх милых дам, Сергей Миколаевич, сёння трэба гаварыць зусім пра іншых. Ой, совсем ты меня запутал, Валера. Так а про что говорить? Пра кар'ерны рост ва ўсіх галінах, навукі, культуры, бізнесу, пра творчы патэнцыял, пра перспектывы. Тут вы, вядома ж, схлусіце, бо якія перспектывы вы можете прапанаваць. Але ўсё адно, гэта лепей, чым гэты ваш борщ, чым гэтая ваша главная задача женщины – рождать детей государству. А як жа роўнасць, як жа павага, Сергей Миколаевич? І пра ўдзел у палітыцы абавязкова трэба сказаць. А як жа інакш? Бо ў беларускіх жанчын цяпер ёсць і сучасны прыклад, на які, а дакладней, на якую можна арыентаваць. Это ты про Наталью Ивановну или про Лидию Михайловну? Я про Светлану Георгиевну, Сергей Миколаевич. Валера! Нормально же общались. Пігулку ад галоўнага болю знайсці не праблема. А вось дзе ўзяць пігулку ад усяго гэтага цімрашальства, якое атачае нашу родную Беларусь сёння? Як думаеце? Напішыце ў каментарах.